Пракуратура Беларусі завяла крымінальныя справы ў дачыненні лідараў каардынацыйнай рады. Пра гэтую ды іншыя важныя навіны панядзелка падрабязней у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар. Злачынствы дэкарнікі у агульным доступе онлайн. Это сигнал и для тех, кто в настоящий момент участвует или работает в силовом блоке, или тех, кто принимает решения, или стоит перед выбором принятия решения, которое не соответствует законодательству, конституции нашей страны. І які адказ на адзіную кнігу рэгістрацыі злачынстваў даў МУС? Суды за грамадзянскую позицию. Я так понял, что теперь, если я буду увешивать белье, и оно каких-то будет таких расцветок, цветных, надо будет заявление писать. Новый штамм коронавируса. Чарговое абмежаванне у Европе, а у нас закрываюць мяжу. Не на въезд, а на выезд. Коль у других краінах існують все-таки обмежування, то у нашей краине так само, я думаю, такие обмежевания должны быть. Адзіная кніга рэгістрацыі злачынстваў запрацавала рэальна і ў новай якасці. Ініцыятыва, якая фіксуе і расследуе злачынствы службовых асобаў супраць мірных грамадзянаў, апублікавала першы спіс. Гэта 28 гатовых матэрыялаў з доказавай базы аб фактах злачынстваў. Больш распавядзе Ярослаў Сцешык. Гранаты і страляніна з драбавікоў у няўзброены натоўп, збіццё і катаванні пасля затрымання, палітычна матываваныя незаконныя рашэнні суда – усё гэта зрабілася штодзённасцю для большасці беларусаў пасля прэзідэнцкіх выбараў. Ну і сама фальсіфікацыя вынікаў галасавання. Сёння ў адзінай кнізе рэгістрацыі злачынстваў апублікавалі 28 гатовых матэрыялаў праверкі адносна 45 падазраваных службовых асобаў з імёнамі, прозвішчамі і фотаграфіямі. Агулам на сёння ёсць больш за 1000 зваротаў у ekrp.org з боку пацярпелых і сведкаў. Можно со стороны властей избивать людей, еще что-то делать, и при этом чувствуется вот эта безнаказанность абсолютная. Поэтому, я считаю, что такая книга нужна. Но, может, немножко поймут люди, что так делать нельзя. Может быть, они немножко включат свои мозги. Надо знать лицо этих убийц, и все. Коли такие факты были, то такая книга потребна. Фашисты отвечали через 70 лет после своих преступлений. И здесь также придется, здесь еще проще. Стварэнне адзінай кнігі ініцыявала Святлана Ціханаўская, а зборам і апрацоўкай інфармацыі займаюцца народнае антыкрызіснае кіраванне ды ініцыятыва «Байпол», створаная былымі следчымі, пракурорамі і працаўнікамі сілавых ведомстваў. Гэтыя факты карпатліва сабрала і расследавала каманда прафесіяналаў, каб папярэдзіць злачынцаў у пагонах аб непазбежнай адказнасці, падкрэслівае Павел Латушка. Прежде всего, это возможность привлечения к уголовной ответственности в рамках Конвенции о недопущении пыток 1984 года, участником которой является Республика Беларусь. И эта конвенция дает право любому государству, присоединившемуся к нему, начинать уголовное разбирательство в соответствии с национальным законодательством в случае, если имели место факты пыток. Таксама доказавая база сабраных фактаў дазваляе стварыць міжнародны крымінальны суд у справе Беларусі. Спецназаўцаў, суддзяў і кадыбістаў на падставе адзінай кнігі можна будзе вышукваць праз Інтэрпол. А таксама, як перакананы Павел Латушка, у бліжэйшым часе у Беларусі скончыцца прававы дэфолт. Это сигнал и для тех, кто в настоящий момент участвует или работает в силовом блоке, или тех, кто принимает решения, или стоит перед выбором принятия решения, которое не соответствует законодательству, конституции нашей страны, что в последующем он может быть привлечен к ответственности за подобные действия. Ініцыятыва патрэбная нават з проста хрысціянскага пункту гледжання, каб зрабіць правільны маральны выбар або пакаяцца ў здзейсненым, кажа Вячаслаў Барок. Гэта робіцца не дзеля таго, каб адпомсціць, але гэта робіцца дзеля таго, каб разам нам у Беларусі будаваць супольны дом на трывалых маральных фундаментах. І вось гэта ініцыятыва вельмі добра гэтаму дапаможа. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі на публікацыю доказаў сваіх злачынстваў адказала стварэннем адзінай базы удзельнікаў несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў.
Раней грамадзяне паведамлялі, што затрыманых на мірных дэманстрацыях людзей узмоцнена абшукваюць на межах. Ярослав Стешик, Белсат. Генеральная прокуратура распачала крымінальную справу супраць Святланы Ціхановскай, Паўла Латушкі, Марыі Калеснікавай ды іншых чальцоў Каардынацыйнай рады. Іх абвінавачваюць у стварэнні і кіраванні экстрэмісцкім фармаваннем, а таксама ў змове дзеля захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам. Крымінальныя справы супраць чальцоў Каардынацыйнай рады перадалі ў следчы камітэт. Яшчэ одну крымінальную справу распачалі супраць кіраўніка фонду дапамогі пацярпелым ад гвалту і рэпрэсіяў «Байхелп» Алексея Лявончыка. Пракуратура абвінавачвае яго ў фінансаванні экстрэмісцкага фармавання. Усім падазраваным пагражае ад 5 до 12 гадоў турмы. Самыя чальцы Каардынацыйнай рады назвалі завядзенне крымінальнай справы палітычна матываваным. Сёння адбыўся традыцыйны марш мудрасці. Гэтым разам пенсіянеры ўжылі новую тактыку і правялі акцыю адразу ў некалькіх кропках сталіцы. Мне все это отвратительно, но все-таки пытаться как-то защитить всеми возможными для меня способами свободу, законы какие-то в нашей стране. Я буду пытаться. Некаторыя людзі сталага веку традыцыйна прыйшлі на плошчу незалежнасці. Аднак асноўная група сабралася каля універмагу «Беларусь». Удзельнікі акцыі скандавалі «Верым, можам, пераможам» і «Свабоду палітзняволеным». Частка з іх здолела дабрацца да прывакзальнай плошчы. Яшчэ адна грамада з бел-чырвона-белымі сцягамі каля помніку Марату Казею патрабавала трыбуналу для карнікаў. Маршам прайшлі таксама гарадзенскія пенсіянеры. На жаль, не абышлося без пераследу сярод затрыманых фотакарэспандэнт «Народнай волі» і парталу «Тутбай» Кацярына Гардзеева. Пасля складання пратаколу яе адпусцілі. У Новаполацку таксама сёння былі затрыманні, але на дзіцячым свяце. Пакуль дзеці чыталі вершы і спявалі песні, затрымалі некалькіх асобаў, у тым ліку Дзеда Мароза. Пра сённяшнія суды і ціск Діяна Радкевіч. Перад пачаткам суда ў Берасці валанцёра вясны адвялі ў асобны пакой. Ударылі, прымусілі выдаліць фотаздымкі і адпусцілі. Ён прыйшоў на суд над Міхаілам Шабалюком і Александрам Бабічам, абвінавачанымі ў непадпарадкаванні міліцыянту і гвалце адносна яго. Паседжанне перанеслі. Ті абвінавачаны, які висунуті супроти хлопців, вони цілком нереальні. Ну, про хлопців, яких зараз судять, можу сказати, що вони тримають свої позиції, нормально себе поводять, нікого не здалі, як кажуть. Так бачно, што супраць іх быў ціск падчас следства. Тым часам Мінчуку Святаславу Зайцеву прысудзілі 2 гады абмежавання волі, нібыта за супраціў пры затрыманні 17 верасня ў ланцугу салідарнасці. Мужчына хацеў далучыцца да пратэсту з расійскім сцягам, але яго збілі і з чэрапна-мазгавой траўмай ён трапіў у рэанімацыю. Рэпрэсіі растуць і сітуацыя пагаршаецца. Колькасць і крымінальных справ, і тых судоў, якія зараз адбываюцца, фактычна штодня мы маем інфармацыю пра тыя ці іншыя судовыя паседжанні ўжо па разгляду крымінальных справаў. 2,5 гады абмежавання волі атрымаў Сергей Міраеўскі са Светлагорску за допіс у тэлеграм-канале «Светлагорска для жыцця». 11 жніўня мужчына заклікаў збірацца каля гандлёвага цэнтру «Бярозка». На учорашнім маршы паводле вясны затрымалі 157 чалавек. Сёння адбылося каля 100 судоў за удзел. Фактически идентичные показания у различных свидетелей, проявляются сотрудниками милиции, которые при даче показаний непосредственно самим лицом не может быть дословное повторение показаний другого лица. На момант падрыхтоўкі матэрыялу вядома, што 60 асобаў атрымалі агулам амаль 900 сотняў арышту. Гэтак 15 сотняў далі Змітру Сабалеўскаму з Менску. Почему у нас слова свидетеля являются основными, доказательными, а обвиняемого даже не принимают в расчет? То есть получается, как бы, ты можешь говорить, что меня там не было, но за тебя решили, что ты там был. Адбываць арышт сёння адправілі фотографку нашай Нівы Александру Піліповіч-Сушчыц, якая працавала на маршы 15 лістапада. На плошчы пераменаў тым днём затрымалі і нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову. Іх і журналістку Тутбай Кацярыну Барасевіч прызналі палітвязнямі. За кратамі застаецца аператар-фрылансер Іван Куракевіч, які мае вызваліцца заўтра.
У Полацку сёння судзілі аднаго з лідараў свабоднага прафсаюзу Віктара Стукава. За бел-чырвона-белы сцяг на гаўбцы Віктор атрымаў 270 рублёў штрафу. Я так и не понял, за что мне присудили штраф. С их слов я провел пикет на своем балконе. Это массовое мероприятие без разрешения городских властей. Вот я так понял, что теперь, если я буду увешивать белье, и оно каких-то будет таких расцветок, цветных, надо будет заявление писать. Крымінальную справу распачалі супраць былога амбасадара Беларусі ў Аргентыне Владзіміра Астапенкі. Вінавацяць у атрыманні амаль $2500 шляхам злоўжывання паўнамоцтвамі. Раней дыпламат выступіў з крытыкаю гвалту ў Беларусі і звольніўся з Міністэрства замежных справаў. Діяна Радкевіч, Белсад. Сапраўдная барацьба за навіну пра ўчорашняе вызваленне былой прэс-сакратаркі расійскага «Дынама» і міс Беларусь 2008 Вольгі Хіжынковай разгарнулася на старонках вядомага спартовага выдання «Пресбол». Артыкул некалькі разоў з'яўляўся, а потым знікаў з сайту выдання. Я почитал саму новость, не понял, почему ее нужно было снимать. Поэтому я так вот начал борьбу за то, чтобы новость эту вернулась на место. Несколько раз возвращал, потом вообще ее стерли текст и оставили только там какую-то строку «Мисс 2008» и все. То есть вообще какой-то она приобрела странный вид, который, скажем так, не достоин сайта пресбола. Поэтому я написал, что свое видение дела, сказал, что, ребята, если у вас, кто читал и видит, если у вас есть совесть, то почему эта новость не должна здесь быть? Як прызнаўся нашай Ніве дырэктар газеты «Прэсбол» Юрый Арлоў, навіну пра вызваленне Хіжынковай здымаў асабіста ён. Шэраг працаўнікоў назвалі такія паводзіны цэнзураю. Раней «Прэсбол» актыўна падтрымліваў беларускіх спартоўцаў, якія выступалі супраць гвалту сілавікоў і на якіх пачалі аказваць ціск спартовыя чыноўнікі. У пачатку снежня газету пакінуў былы галоўны рэдактар Дмітрый Герчыкаў, а на ягонае месца Беларуская федэрацыя футболу, якой належыць 50% акцыяў газеты, прызначыла журналіста АНТ Сергея Лісічкіна. На знак нязгоды выданне пакінулі некалькі працаўнікоў. Адна за другой краіны Еўразвязу пачалі ўводзіць дадатковыя абмежаванні для прафілактыкі COVID-19. Прычына – новы штам каронавіруса, выяўлены ў Вялікай Брытаніі. Што мутацыя каронавіруса змяніла ў Еўропе і якія цяпер ужываюць захады ў Беларусі? Вольга Старасціна. 3 дні да калядаў і 10 дзён да Новага года. Але святочнай мітусні не назіраецца. Неўласцівы для гэтага часу і спакой на лётнішчах. Больш за 20 краінаў абмежавалі авіякамунікацыю з Вялікай Брытаніі, дзе выявілі новы штам каронавіруса. Я вельмі хочу добрацца до Лондану, бо там моя нявеста. Я хацеў правесці каляды і Новы год з ёй. Могуць не хвалявацца беларусы. Айчынны авіаперавозца не адмяніў рэйсаў у Лондан. Мы лятаем у Лондан у серады і нядзелі. У гэты момант ніякіх абмежаванняў у палётах не прадбачыцца. Беларусы могуць лятаць у Вялікую Брытанію, дзе распаўсюджваецца мутаваны каронавірус. Затое не могуць выехаць з краіны наземным шляхам. Да прыкладу, у суседній Польшчы, Літву, Латвію ды Украіну. Сёння набыла моц адпаведная постанова. Думаем, что тут не в коронавирусе дело. Правительству виднее, что им делать. Я думаю, что там квалифицированные специалисты работают везде у нас, поэтому... Я принимаю то, что политику правительства. Коль у других краінах існуюць все-таки абмежаванні, то у нашей краіне таксама, я думаю, такие абмежаванні должны быть. Я не за закрытые границы абсолютно. Я за то, чтобы скорее развивалась медицина. Стан айчыннай медыцыны штотыдзень правярае Александр Лукашенко, размаўляе з лекарамі ды пацыентамі. Чего тут валяться в этой больнице? Медыкам Лукашенко паведамляе, што беларусы ўжо выйшлі на плато. Захворванне на ковід зніжаецца. Рэагуе на слова кіраўніка краіны афіцыйная статыстыка. Але ў жыхароў Беларусі супрацьлеглае адчуванне. На плато, как говорит наш президент, мы не вышли. Плато – это такое понятие, когда очень много болеет, это тоже плато. Больше. Мы все переболели, и друзья переболели, и продолжают болеть, и в больницах лежат, столько больше. Чаму ж лічба афіцыйнай статыстыкі іншыя? Улады хаваюць гэтыя смерці. Гэта робіцца такімі статыстычнымі выбрыкамі, калі першай прычынай называецца некая хвароба, а не ковід,
як это належыць паводле, скажем, інструкцыяў Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Змагацца са смяротнаю хваробай, на думку ўладаў, нам дапаможа расійская вакцына, якой сёння Міністэрства аховы здароўя выдала рэгістрацыйнае пасведчанне. Цяпер спутнік В можа выкарыстоўвацца ў Беларусі. Самыя ж расійцы не надта спяшаюцца бараніцца ад ковіду з дапамогаю сваёй вакцыны. Нет особого желания, да, привиться. Мы лучше, я лично и моя жена лучше побережемся и посмотрим в какой-то обозримый период времени, как она влияет вообще на человека, то есть какие побочные эффекты есть, что меняется, вообще помогает, не помогает, какой создает иммунитет. Нет, еще никто не прививался. Сама еще пока тоже не знаю, буду нет. Я не планирую, и знакомые не планируют. Тым часам новы штам каронавіруса распаўсюджваецца хутчэй за ранейшы і на 70% больш заразлівы. Дакладных звестак аб смяротнасці ад яго няма, але падобна ён усё ж менш цяжкі. Вольга Старасціна, Белсат. З цэнтральнай плошчы Глыбокага прыбралі снегавікоў, зробленых у выглядзе беларускага арнаменту. Летась яны прастаялі тут больш за месяц і нават трапілі ў дзяржаўную прэсу, а сёлета у няміласць. За што падрабязней распавядзе Зміцер Лупач. Яшчэ ўчора на гэтым месцы стаялі снегавікі, якіх зрабіў майстар па дрэву Віктор Дудкевіч. Калі іх любілі фатаграфавацца дзеці, а сёння іх не стала. Чаму? Так яны выглядалі яшчэ ўчора днём, а сёння яны схаваныя за домам рамёству. Мы пацікавіліся ў мінакоў, што яны пра гэта думаюць. Почему убрали белорусского орнамента снеговики? Ну, потому что там же, наверное, бело-красный был флаг. Поэтому убрали. Могу сказать, политика, видно, заключается тут. А як думаете, это правильно, что прибрали, чи не? Может, и неправильно. Бело-червоно-белое? Без понятия, не скажу. Ну, может, они какие грязные были. Як патлумачыла дырэктар дома рамёстваў Святлана Скавырка, снегавікоў ніхто не ламаў, іх проста прыбралі. Чаму? Самі ўсё разумееце. А ці нармальна гэта? Ну, конечно, нет. Ну, это же ненормально. Ну, почему убирают? Сказали, Деда Мороза будут убирать красно-белых. Это же ненормально. Мы же живем, в принципе, в нормальной, свободной стране. Почему убирают? Ну, это все же должно быть согласовано с городом. Ну, может, еще не время просто. Всему свое время. О, столбы тоже в неправильный колер покрашены. Ідэя правесці ў глыбокім конкурс снегавікоў узнікла ў мінулым годзе. І хоць снегу тады, як і сёлета не было, снегавікоў было шмат. Сёлета іх крыху меней, а некаторыя яшчэ не прайшлі адборы ў начальства. Такім чынам у глыбокім пераследуюць не толькі актывістаў, але і снегавікоў. Хутка і са слупамі будуць змагацца. Зміцер Лупач, Белсат. Нацыянальныя колеры белы і чырвоны шмат для каго з нас сталіся яшчэ і атрыбутамі навагодніх святаў. Як, нягледзячы на забарону, беларусы упрыгожваюць свае дамы, пабачым у наступным матэрыяле, зробленым выключна дзякуючы вашым відэа і фота.
Папочка, какое желание у тебя будет ко мне? Лукашенко казак. Живе Беларусь! Якую стратэгію абрала Расія адносна палітычнага крызісу ў Беларусі? Крэмль падтрымлівае Лукашэнку ці дае яму час сысці? У неадназначнай сітуацыі з вядоўцам праграмы «Размова» Віталём Цыганковым разбіраўся палітолог Юрый Царык. Глядзіце пасля аб'ектыву. У мяне ж на гэтым была ўся інфармацыя за актуальнымі навінамі. Зазірайце таксама ў наш тэлеграм-канал «Белсат». Зычу вам добрага вечара. Да сустрэчаў.